Здароўкі народ, на сувязі зноў Білгеймінг. Можна лічыць гэта відэа рамейкам майго першага відэа на канале. Такі вось зараз час перавыданняў. Карацей, як вы напэўна ўжо здагадаліся, размова пойдзе аб відэагульнях, што спрыяюць нашым святочным настроем, альбо неяк асацыююцца з гэтым сезонам. І ніякай мафіі 2 са Скайрымам. Тот, давай сёння без цябе. Ведаеце, вось гэтыя творы, што звычайна карыстаюцца павышанай цікавасцю ў пэўны час. Ну вось, напрыклад, увосень чамусьці змярканне прынята пераглядаць. Вітаю. Шкада, што не выйшла пазнаёміцца мінулым разам. Ну вось напішыце ў каментары, хто так робіць. Палічым колькі нас, у сэнсе вас. Ну вы зразумелі. Дык вось з пачаткам снежня з той же самай незразумелай нагоды ў топах прагляду з'яўляецца магічны сусвет Гары Потара. Не магу сказаць, што я вялікі аматар твораў па гэтым сусвеце, але немагчыма адмаўляць ягоную шалёную папулярнасць і утульна-чароўную атмасферу. Нават у гульнях. Памятаю другую частку з першай плойцы, і гэта была цудоўная гульня. Як жа крута, што праз 30 год мы зноўку маем годную гульню з той жа серыі. І, канешне, я зараз скажу аб Хогвартс Легасі. Лега-Сі. Дарэчы, для аматараў пластмасавых кубікаў, як я, таксама ў гэтым годзе на ўсіх платформах стала дасяжная абноўленая калекцыя прыгод Гары ў сеттынгу знакамітых канструктараў. Майце на ўвазе, так бы мовіць. Дык вось, што тычыцца вышэй узгаданай Хогвартс Легасі. Гульню за год прапатчылі добра, і гульня зараз мае файную аптымізацыю. Нават на Switch выпусцілі, і там яна таксама працуе нармалёва. Гуляецца гэта ўсё мега крута, ёсць прыемная прагрэсія. Калі каб вывучыць новыя скілы ці атрымліваць новыя магічныя прылады, трэба сапраўды хадзіць на заняткі, што злучае працэс навучання і прагрэс, і адчуваецца больш імерсіўна. Вялікі дуэльны клуб. Каб навучыць вас усіх, як абараняцца у выпадку неабходнасці. Як рабіў і я ў незлічоных выпадках. Баёўка больш-менш інтуітыўная. Фіксуемся на ворагах і камбінуем розныя здольнасці, каб быць больш эфектыўным. Павучэнню рознай магіі дастаткова, каб гэта было весела, а не надта складана. Абарона і контратакі на месцы. У адкрытым свеце ёсць чым займацца. Ёсць дадатковыя квесты, калекцыйныя рэчы, штосьці кшталту аванпостаў, галаваломкі, сакрэты і гэтак далей. Прычым некаторыя галаваломкі выкарыстоўваюць механікі метроідваніі. Калі каб атрымаць магчымасць для рашэння, трэба прасунуцца далей. Атрымаўшы пэўныя прылады, вярнуцца. Сюжэт тут у прынцыпе звычайны, завязаны на ратаванне света ад умоўнага зла, што нармалёва для падобных фэнтэзі і, напэўна, з'яўляецца універсальным рашэннем. Карацей, гульня вельмі прыемная і утульная, таму магу смела параіць літаральна ўсім, у каго ёсць сімпатыі да гэтага сусвету альбо проста да добрых прыгод. Дарэчы, ёсць яшчэ адзін кінасусвет, які цудоўна падыходзіць у тую ж катэгорыю, што і папярэдні, таксама мае свае неблагія гульнявыя адаптацыі. Размова ідзе аб зорных войнах. Не ведаю, як у вас, але для мяне рэлізы, прынамсі апошніх частак, нават спін-оффаў у перыяд калядных святаў зрабілі сваю справу. Ну і нельга адмаўляць, што гэта файная сямейная франшыза, і ўжо якое пакаленне запар мае свае зорныя войны. А ў гульнях найбольш выразны гэта адлюстроўана ў адносна свежай Лего Skywalker Saga. Гэта ультыматыўная рашэнне як для сінглавых сет-шоу, так і ў якасці сямейнай забавы. У гульню ўключаны ўсе асноўныя эпізоды, знаёмыя лакацыі і ашалець якая колькасць персанажаў. І ўсё цудоўна рэалізавана ў выглядзе кубікаў, якія таксама з'яўляюцца улюбленай забавай ужо для якога пакалення. Ну тут літаральна ўсе зоркі сышліся. І пакуль мы ў тэме, адзначу таксама яшчэ франшызу з вельмі падобным апісаннем, і гэта Індіана Джонс, на новую гульню якога я зусім нядаўна зрабіў файны агляд. Паглядзіце, калі яшчэ гэтага не зрабілі. Калі коротка, то магутнае кола за такую версію лакалізацыі, дзякую аўтару каментара, атрымалася мега годнай гульнёй, асабліва для аматараў кінасусвету. І заходзіць яна таксама як такі добры сямейны фільм. І як жа прыемна ў гэты час вяртацца да чагосьці знаёмага і блізкага, да таго, што дае той самы утульны вайб. Як наконт Ведзьмара 3. Пакуль зараз інтэрнэт-эксперты спрачаюцца наконт кананічнасці Цыры ў 4-й частцы, можна проста вандраваць па заснежаным Скелліге, чысціць пытанішкі, гуляць Цыру ў снежкі ці проста піць цёплае напоі ў таверне. Гучыць крута, гуляецца таксама крута, а галоўнае цікава. І нягледзячы на тое, што гульня выйшла ў не такім ужо далёкім, але 2015 годзе, яна ўсё яшчэ выглядае на 10 з 10 і аптымізаваная на вельмі высокім узроўні. Ну і не сакрэт, што гульня базуецца не толькі на арыгінальных творах Анджэя Сапкоўскага, але і на дзікім паляванні караля Стаха Владзіміра Караткевіча. А да таго ж там нават песні ёсць на беларускай.
Цісні падабайку, калі даведаўся аб гэтым толькі зараз. То бок лор гульні працяты знаёмай нам усходнеславянскай культурай. Таму звяртаем увагу на гэты шэдэўр. Мне здаецца, гэтая гульня ніколі не састарэе. Ну і пакуль мы закранулі нешта старое фэнтэзійнае, самы час звярнуцца да старай добрай казкі ў гульнявым фармаце. Fable дае магчымасць напісаць сваю казку з прыгодамі і магіяй. І калі я кажу сваю, я маю на ўвазе, што вас мала што абмяжоўвае. Гульня мае неверагодна глыбокую, асабліва для сваіх часоў, а гэта 2000-я сістэму кармы, якая дазваляе гуляць як класічнага святлейшага дабрэйшага героя, што выратуе ўсё і ўсіх, а можна далучыцца да цёмных сілаў і падпарадкоўваць. Прычым ад выбара боку мяняецца і знешні выгляд персанажа і рэакцыя НГП, і самопраходжання. Увогуле, зараз некаторым імерсіў сімам, здаецца, не дастае такой прапрацоўкі сістэмы кармы. Ну, а гэта ў сваю чаргу робіць гульню добрым выбарам для аматараў фэнтэзійных, класічных, у нейкіх сэнсах олдскульных ралёвак. Ну а калі вы раней не гулялі ў Fable, то гэта стане для вас увогуле гэткім сакрытым брыльянтам. Ну і напрыканцы, вось што з'яўляецца неад'емнай часткай усіх гэтых святаў. Канешне ж, Мікалай. І што ён робіць? Ён дастаўляе падарункі. А ведаеце што? У нас ёсць магчымасць пабыць гэткім Мікалаем і радаваць усіх, дастаўляючы скрынкі з каштоўнымі прэзентамі. Альбо чымсь яшчэ, як пашанцуе. І я зараз не аб Death Stranding, таму што каляды прыйшлі ў Providence Oaks, невялічкае мястэчка ў Арэгоне, які з'яўляецца месцам дзеяння для гульні Lake. Гэта самая, на мой погляд, вайбавая інды-гульня. Нават не гульня, а ейны дадатак, які найбольш за ўсё адпавядае абранай тэме. Пасля асноўнай гульні, якая выйшла ў 2021 годзе, нас зноў ссадзі за стырно паштовага грузавіка, дзякуючы выпуску святочнага DLC Season's Greetings. У самой Lake дзеянне адбываецца ў 1986 годзе. Гульня прапануе вам гуляць за Мердыт Вайс, 40-гадовую жанчыну, якая вяртаецца ў свой родны горад з мегаполіса, каб на 2 тыдні заняць месца свайго бацькі ў дастаўцы. Але як прыквел, гэты дадатак пераматвае час у 1985 год і дазваляе вам узяць на сабе ролю бацькі Мердыт, Томаса Вайса, які павінен хутка выйсці на пенсію. Вы адпраўляецеся ў сваім фургоне і дастаўляеце пошту жыхарам на папярэдні калядаў і Новага года, з магчымасцю пазнаёміцца з новымі асобамі, з якімі Мердыт ніколі не сустракалася, і даведацца больш аб гэтым маленькім мястэчку. Як у правінцыі Амерыкі, у Providence Oaks усе ведаюць адзін аднаго, і як паштальён вы маеце пасаду, якая дазваляе вам пагрузіцца ў мясцовую супольнасць і даведацца больш пра жыхароў, пакуль вы займаецеся дастаўкай. Што мне спадабалася ў Lake, ды гэта тое, як ён натуральным чынам адкрывае акно ў паўсядзённае жыццё людзей у горадзе праз вашу ролю. Калі вы завязваеце размовы, перадаючы пасылку, ці даведваецеся больш пра кагосьці дзякуючы замовам, якія яны прымаюць з вашых рук. Вядома, вы не проста пастаўляеце пасылкі. У некаторых выпадках у вас будуць сустрэчы, якія дадуць вам варыянты дыялогу, каб даць камусьці параду ці магчыма разабрацца ў праблеме, якая, відаць, у кагосьці ёсць. Карацей, Season's Greetings — гэта выдатны дадатак, які варта паспрабаваць, калі вы шукаеце нешта, што падорыць вам крыху каляднага настрою. Ну і яшчэ адзін дадатак, які таксама прыцяты духам надыходзячых калядаў. Я казаў аб ім і раней, але, на мой погляд, гульня не згубіла сваёй актуальнасці. Я кажу аб Marvel Spider-Man Miles Morales. Я нават гатовы пагадзіцца з гэтым благім хлопцам. Благі хлопец, гэта лихадзей тыдню. Як ты мяне назваў? Так, гэта можна назваць асобнай гульнёй, як яе пазіцыянуюць, але па факце гэта хутчэй самастойны дадатак. У адрозненне ад арыгіналу, прыгоды Майлза адбываюцца падчас калядаў. Таму, акрамя святочных дэкарацый у горадзе, сюжэтная гульня спалучае супергеройскую гісторыю аб ратаванні горада ад злачынцаў з гісторыяй простага хлопчыка са сваімі сямейнымі праблемамі. Вітанки, вітаю. Божухна. Я маці Майлза. Рыа, вітаю! Я так шмат пра вас чула. І гэта выканана выдатна. Можна параўнаць гульню, напрыклад, з Arkham Origins, але там набліжэнне каляду было хутчэй проста фонавымі абставінамі і ніяк не ўплывала на сюжэт. Хаця і гульня была таксама неблагая. Што тычыцца Майлза, то тут, акрамя вышэйзгаданага сеттынгу, прысутнічае звычайны для падобных гісторый сюжэт. І як супергеройская франшыза Marvel, гульня таксама з'яўляецца добрым сямейным рашэннем і выглядае як дарагое сонюўскае кіно. Геймплей тут таксама больш-менш стандартны і складаецца з розных місій. Акрамя асноўных місій з пастаноўкай, ёсць шмат дадатковых актыўнасцяў пад розны стылі праходжання. Будь то стэлс ці бойкі ў стылі комба-слэшараў з контратакамі. І як вынік, гульня спадабаецца ўсім аматарам супергеройскіх сусветаў і падарыць крыху каляднага настрою.
Ну, а на гэтым у мяне ўсё. Усім шчаслівых святаў і вялікі дзякуй за прагляд. Стаўце падабайкі і дзяліцеся гэтым відэа. Да пабачэння ў наступным годзе.